Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини «Час мясцовий» сьогодні у випуску. Хлебны каравай добрасумленные аграры, соль зямлі, яе гонар і надзея. Свята працаўнікоў сяла Дажынкі 2019 прайшло ў Радашковічах. Пенсіянерка з Маладзежна добраахвотна здала ў міліцыю боепрыпасы. Выхоўваюць будучыню. Выкладчыкі рэгіёна даказалі гэта сваімі ўзнагародамі. Хлебны каравай добрасумленные аграры, соль зямлі, яе гонар і надзея. Свята працаўнікоў сяла Дажынкі 2019 прайшло ў Радашковічах. Усе сельгазпрадпрыемствы Маладзежншчыны з'ехаліся ў гарадскі пасёлак. Прадставілі сваю гаспадарку, пазнаёмілі удзельнікаў раённага свята з вынікамі руплівай работы. А перадавікі працы атрымалі заслужаную ўзнагароду з рук кіраўніцтва Маладзежнскага райвыканкама. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Самая гарачая пара ў галіне сельскай гаспадаркі завершана, але гэта не азначыць, што аграры будуць адпачываць. Толькі на невялічкі час яны пакінулі свае штодзённыя абавязкі, каб разам адсвяткаваць Дажынкі. Па традыцыі раённае свята пачынаецца з прэзентацыі сельскагаспадарчых падворкаў. Усе сельгаспрадпрыемствы раёна па чарзе сустракаюць шаноўных гасцей, сярод якіх старшыня Маладзежнскага райвыканкама Юрый Горлаў і дэпутат Палаты прадстаўнікоў Рэспублікі Беларусь 6-га склікання Людмила Кананович. Супрацоўнікі аграсферы дзеляцца сваімі дасягненнямі, а рассказать есть про что. Показчики нашмат перевышают летошние. Полученный урожай мы убрали за 2 недели. Был достойный урожай, мы получили вал 5300. По сравнению с прошлым годом это 102% прироста. Хотелось бы, конечно, немножко большую урожайность, но на наших землях и, можно сказать, в сопутствии таких погодных условий, в принципе, достойный урожай. Хлебароб – святое слово и святая справа. У гонар завершэння уборачнай кампаніі ушанавання хлебароба ў жніва 2019 на цэнтральнай вуліцы пасёлка арганізаваны 6 парад супрацоўнікаў аграпрамысловага комплекса. Яны лепшыя работнікі, што цяжкай працай у спёку і непагадзь зранку і да ночы шчыравалі на хлебнай ніве. Яны людзі шчодрага сэрца і багатай душы. Коллектив «Химошина Агро» сегодня приехал с хорошим праздничным настроением, тем более, что достигнут хороший результат. В этом году мы получили 50,2 центнера с гектара урожайных зерновых. И я думаю, мы не остановимся на достигнутом результате. Мы приехали на Дажинки с очень прекрасными результатами. В этом году мы увеличили на 170% валовый сбор зерна. Урожайность составила 20 центнеров. Хотя это небольшой показатель, но мы выросли в этом результате. По добрай беларускай традыцыі кожная дэлегацыя прадстаўнікоў сельскай гаспадаркі трымае ў руках каравай у якасці выніку сваёй руплівай працы і сімвалу дабрабыту. Як азначае кіраўніцтва раёна, Маладзежншчына багатая на руплівых і шчырых людзей. З года ў год, дзякуючы іх працы, рэгіён становіцца лепш і дасягае высокіх вынікаў. Маладзежнскі раён тоже выглядел достойно, это надо отметить. Но тем не менее мы не останавливаемся на этом. Идем дальше. И в этом году, я думаю, что Маладежнский район внес весомый вклад в развитие областного каравая. Впервые за всю историю поселка, когда Дажинки пришли к нам. Нам очень приятно видеть всех представителей сельскохозяйственных предприятий нашего района на нашем празднике. Очень приятно видеть их отношение к нашему празднику, их подготовку. Они готовились, и это видно по тем мероприятиям, которые сейчас проходят. Уславіць тых, хто сваімі мазолістымі рукамі, не даспаўшы вечары і ранкі, змагаўся за ўраджай 2019 года. Гэта асноўная мэта свята. На Маладзежншчыне такіх добрасумленных супрацоўнікаў сотні. На свяце знаходзяцца лепшыя з лепшых. Узнагароды атрымалі перадавікі працы, сярод якіх аграномы, инженеры, комбайнеры, трактористы, машинисты и водители. В этом году я перевез больше, чем в прошлых 2 годах. 1700. Ну и этим занял такое призовое место. Подготовил автомобиль достойно. Ну вот так и он мне и помог. Как сам с деревни, так поэтому, наверное, так и тянет немного к сельскому хозяйству. Галоўныя героі жніва – людзі, якія штодзень аддаюць частинку свайго жыцця, душы і сэрца роднаму краю і зямлі. Уладзімір Гісіч шчыруе на ніве сельскай гаспадаркі больш за 2 десяткі гадоў. Сёння ён адзначае не толькі свята ўраджайнасці, а яшчэ паўвекавы юбілей. Свой юбилей, 50 лет, Дажинки, получить грамоту и приз от председателя. Приятно.
Непамернай працай да лепшых вынікаў, праслаўляючы маладзечаншчыну. За дасягненне высокіх паказчыкаў па ўборцы ўраджаю збожжавых і зернебабовых культур першае месца ў раёне і Мінскай вобласці ў адкрытага акцыянернага таварыства «Хоўхлава». Ураджайнасць у гэтай гаспадарцы склала 56,6 центнера з гектара. Я очень благодарен своему коллективу. Они сделали все, что возможно. И благодарен погоде в этом году. На нашей земле при нашем низком бале башни очень помогла погода этого сезона. Пакуль пераможцы рыхтуюцца да абласнога свята дажынак у Барысаве, што, дарэчы, адбудзецца 12 кастрычніка, маладзечанскі куток таксама пачынае падрыхтоўку да наступнага раённага свята. Урачыстая эстафета перададзена аграгарадку Лебедзева. Менавіта там збяруцца лепшыя аграры нашай зямлі праз год. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Пенсионерка з Маладзечна добраахвотна здала ў міліцыю боепрыпасы. У аператыўна-дзяжурную службу Маладзечанскага РАУ звярнулася 71-гадовая гараджанка. Жанчына расказала, што ў шафе знайшла боепрыпасы. Па адрасе прыбылі супрацоўнікі міліцыі. У хатнім сейфе ляжалі 57 патронаў 12-го калібра розных марак. Па словах жанчыны, муж нябожчык быў паляўнічым, але 9 гадоў таму гладкаствольную зброю ён здаў на утылізацыю. Аб захоўванні ў доме боепрыпасу ёй вядома не было. Маладзечанскі РАУ у чарговы раз нагадвае, што грамадзянам забаронена захоўваць альбо выкарыстоўваць зброю або боепрыпасы, уласнікамі якіх яны не з'яўляюцца. Асобы, якія добраахвотна здалі незарэгістраваны арсенал, вызваляюцца ад адміністрацыйнай і крымінальнай адказнасці. Калі вы валодаеце інфармацыяй аб супрацьпраўных фактах у сферы звароту зброю, паведаміце па тэлефоне 102. З пачатку года маладзечанскія праваахоўнікі з нелегальнага звароту канфіскавалі 9 адзінак незарэгістраванай зброі і каля 110 патронаў. Па факце незаконнага захоўвання арсеналу узбуджаны 3 крымінальныя справы. Санкцыя прадугледжвае да 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Увага, вышук. Управленнем унутраных спраў Гродзенскага аблвыканкама адшукваецца абвінавачаны ў здзяйсненні асабліва цяжкіх злачынстваў. Зіноўчык Сергей Миколаевич, 1975 года нараджэння. Прыкметы адшукваемага на выгляд 40-45 гадоў, рост 172 сантыметры. Шчыльнага целаскладу валасы светлай сівізной. Асаблівыя прыкметы на правай кісці татуіроўка з выявай павуціны. Па наяўнай інфармацыі перамяшчаецца спадарожным або чыгуначным транспартам. Быў апрануты ў джэмпер шэрага колеру, джинсы сіняга колеру, красоўкі карычневага колеру. Пры сабе меў заплечнік чорнага колеру з металічнымі ўстаўкамі. Калі вам што-небудзь вядома пра мужчыну, просьба звярнуцца ў найбліжэйшы аддзел унутраных спраў альбо паведаміць інфармацыю па тэлефоне 102. Ананімнасць і ўзнагароджванне гарантуецца. Яны выхоўваюць будучыню. У першую нядзелю кастрычніка краіна святкавала дзень настаўніка. Маладзечаншчына багатая на педагагічныя таленты. Выкладчыкі рэгіёна даказалі гэта сваімі ўзнагародамі. Сярод годных педагогаў Васіль Маліноўскі, з ім наша здымачная група пазнаёмілася асабіста. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Садитесь. Василий Владимирович – директор средней школы номер 1. По сумяшчальніцтву настаўнік рускай мовы і літаратуры. Вучні педагога паважаюць і любяць крэатыўныя заняткі, незвычайныя заданні і асабісты падыход. Василий Владимирович – профессионал своей справы. Учителем хотел быть с 1 класса, глядя на свою тетю, она была учителем начальных классов. Думал, вот буду начальные классы, учителем начальных классов, а потом уже с класса 7 решил, что учителем русского языка. Педагогам, коллегам виднее, на своем ли я месте, внутренние ощущения мои, да, что я люблю то дело, которое я делаю, поэтому я думаю, что все получится. Школа немаленькая, зараз у ёй атрымоўваюць веды 799 вучняў. Сам Василий Владимирович вучыўся ў сельскай школе Ваўкавыскага района Гродзенскай вобласці. Пасля універсітэта працаваў у Ваўкавыску, потым у Лебедзеўскай школе Маладзечанскага району, 10-й гімназіі нашага горада, затым у 14-й школе, а пасля заняў дырэктарскую пасаду в установе адукацыі пад нумаром 1. В целом, если говорить про учителя и отдельно про директора, то мне кажется, что здесь пересекаются все-таки руководство коллективом, как ученическим, так и педагогическим. В принципе, это одно и то же, потому что нужно определенную систему, чтобы была выстроена работы. Значит, поэтому
Мне кажется, что любой руководитель и учитель в том числе, он должен быть гибким однозначно, он должен быть мобильным, современным, то есть должен быть современный взгляд на вещи, которые происходят, потому что мир меняется и меняются тенденции в образовании, поэтому, ну, как говорят теперь, молодежь на волне, нужно быть на волне. Тот учитель, который проявил вообще мне любовь к предмету, вообще к педагогической профессии, Чеховская Татьяна Ивановна, но, к сожалению, сегодня уже ее нет, это человек, который я всегда вспоминаю с теплотой, потому что для меня это образец учителя, ну, наверное, вот я стремлюсь к тому, чтобы стать как она, ну, вот, по отношению к детям, по отношению к своей профессии, ну, вот, на пути, скажем так. Літаратура для Васіля Владимировича не просто дисципліна. 3 гады запар ён займаецца літаратурнай адукацыяй і па-за межамі сваёй школы. Сумесна з Мінскім абласным інстытутам развіцця настаўнік распрацаваў стратэгію павышэння цікавасці дзяцей да чытання. Бо менавіта чытанне – аснова любога прадмета. Распрацаваныя прыёмы і метады ўжо распаўсюджваюцца некаторымі выдавецтвамі і укараняюцца ў педагогіку Рэспублікі Беларусь. Малады педагог двойчы лепшы настаўнік вобласці. У 2014 годзе Гродзенскай, у 2017 Мінскай. Дзеці любяць, калегі паважаюць. Гэта мара абсалютна любога дырэктара. На пасадзе кіраўніка Васіль Владимирович нядаўна. Свае абавязкі і задачы ведае, але выконвае заўсёды больш, дзеліцца з намі супрацоўнікі школы. Василий Владимирович, кроме того, что очень креативный учитель, он еще очень грамотный руководитель. Вот он на своей должности всего лишь 2 месяца с хвостиком, а уже заслужил уважение не только педагогов, но и родителей, законных представителей, учащихся. И вы знаете, очень приятно, когда звонят по телефону, и вот, допустим, директора нет в кабинете, я случайно поднимаю трубку и слышу такие слова благодарности директору, что вот он только пришел и уже столько сделал для детей. То есть пообещал и сделал. А мне кажется, что одно из основных качеств руководителя – это быть верным своему слову. В нашей школе в этом году появился такой единый девиз, который звучит: «Школа – это территория творчества». И этот девиз придумал Василий Владимирович. Визитной карточкой у него является – это всегда улыбка на лице. Потому что мы у нас теперь в школе и говорим: в школе, в которой смеются, живет счастье. Шлях ад выпускніка універсітэта да дырэктара школы за 10 год здольны пераадолець далёка не кожны. Свой поспех Васіль Владимирович тлумачыць проста любоўю да той справы, якой займаецца, і дадае, што толькі ў гэтым выпадку магчыма навучыць, выхаваць і закласці падмурак будучыні. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Заставайцеся з намі. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.